Матчына мова. Матчына. Калі сыну Тодору было 2 гады, Лера з мужам вырашылі цалкам перайсці на беларускую мову ў сям'і і сутыкнуліся з шэрагам чэлленджаў. Як працягваць давяраць сабе і свайму дзіцёнку, калі раптам ён перастае размаўляць на 1,5 гады? Як не паддавацца чужой трывозе і няпрошаным парадам? І як пабудаваць спакойную і бяспечную атмасферу для дзіцёнка? Пра ўсё гэта паразмаўляем з Лерай Вішаватай, спецыялісткай па камунікацыях і мамай маленькага Тодара. Прывітанне, Лера. Вітаю, Юля. Дзякуй за запрашэнне. Скажыце, калі ласка, з каго сёння складваецца вашая сям'я? Гэта я, мой муж і сын Тодар, 5 гадоў. Вашаму сыну ўжо 5 гадоў, а што змянілася пасля яго нараджэння ў вашым жыцці? Ну, па-першае, гэта пераезд. Это самае глобальнае, што ў нас змянілася. Іх было некалькі, прынамсі 3. Мы вырашылі дзеля будучыні нашай сям'і, дзеля сябе проста взяць усе свае 3 валізкі і пераехаць. Ну і другое, я так мяркую, важнае, што з намі здарылася, это пераход на беларускую мову, прынамсі, унутры нашай сям'і. Вы вырашылі перайсці цалкам на беларускую мову, калі вашаму сыну было 2 гады, так? Ну, прыкладна так. Вось хачу сказаць, што такі ментальны пераход мы ўжо адрабілі дзесьці ў 2019 годзе, калі мы пачалі з сябрамі перапісвацца. Мы перапісваліся выключна ў месенджерах на беларускай мове, але пераходзіць у маўленне на беларускую мову было вельмі складана, таму што ўсё асяроддзе было расейскамоўнае, і мы проста не бачылі нейкіх умоў для сябе бяспечных, каб гэта ўсё рабіць, нават у сваім вузкім коле. Але гэта дало такі нам, як это буст, калі мы ўсё ж такі вырашылі перайсці, бо слоўнікавы запас ужо нейкі быў, ужо мы і прыстасаваліся так ментальна да мовы. То бок наш пераход, ён не быў вельмі рэзкі. Ён быў такі, я б сказала, плавны. А што вы пачалі рабіць, калі вы пачалі менавіта ў вусным штодзённым маўленні і з сынам да таго ж размаўляць па-беларуску? Якія былі вашыя першыя крокі? Мы проста пачалі размаўляць. Мы проста пачалі з нашы самыя звычайныя, бытавыя сітуацыі мы прагаворвалі проста па-беларуску. І не было ніякай такой мешаніны. То бок мы спачатку мешалі словы з расейскай ці з беларускай. Неяк так адразу перайшлі. Было вельмі складана, канешне. Быў такі... Я, канешне, ўжо дакладна не памятаю, як я гэта адчувала. Але, я так разумею, што ментальная нагрузка ўсё ж такі нейкая была. Было шмат сумневаў. У сэнсе, ці атрымаецца. Не сумневы, што ці варта, а ці атрымаецца зрабіць гэта якасна, ці змагу я стасавацца з сынам, выказваючы ўсе свае думкі так, як я іх адчуваю, і якасна, і нармалёва, таму што ўсё ж такі слоўнікавы запаса, можа, дзесьці не хапала, асабліва калі трэба было размаўляць пра штосьці больш глыбокае, не проста пра бытавыя нейкія сітуацыі, а пра адносіны, пра пачуцці, асабліва пра тое, што адбываецца ў свеце, і ты мусіш там распавесці, чаму, напрыклад, тое працуе так і сяк. І то бок, звязаць думкі, звязаць словы, падабраць правільныя словы, гэта было такое самае складанае. Астатнія вось нейкія сацыяльныя моманты, напрыклад, як рэагавалі там бацькі, сябры, такога я б у складанасці не аднесла. Можам гэта абмеркаваць асобна, але вось я б сказала, тыя складанасці, якія я толькі што згадала, яны былі самыя асноўныя, на мою думку. А што змянілася? І вось зараз, напрыклад, 3 гады пасля гэтага вы, напэўна, ўжо не шукаеце словы і не думаеце пра гэты запас, гэта стала ўжо такім нечым вельмі натуральным. Я так скажу, што мае адносіны з сынам, яны цалкам беларускамоўныя. Вось ведаеце, для мяне стасункі працуюць такім скопам. То бок я ўспрымаю чалавека і нашу гісторыю, нашы адносіны, і таму мова займае вельмі шмат месца. То бок з сябрамі, з якімі мы там сябруем 10 гадоў ці з дзяцінства,
У мяне неяк складана з імі пераходзіць на беларускую мову, шчыра кажучы. У мяне яшчэ так, я яшчэ ў працэсе, і я не саромлюся гэтага. Это проста як факт, што неяк так вось варункі вакол нашых стасункаў, яны вельмі ўплываюць на тое, на якой мове мой мозг рыхтуецца размаўляць з гэтымі людзьмі. Сынам у мяне цалкам беларускамоўныя адносіны. З ім мне вельмі проста ўваходзіць у камунікацыю на беларускай мове. То бок у мяне няма там нават расейскіх словаў. Неяк яно так, таму што ў нас ён таксама размаўляе на беларускай, бо у яго зараз ужо ўжо такое ўжо развітае маўленне, ён ужо дайшоў да гэтага ўзроўня, ўсё добра, то бок таму што калі там 2 гады таму яшчэ Так, толькі пачынаў маленькія і дзеці. маленькі. І зараз вось ён размаўляе на беларускай, мне з ім вельмі проста. І я бачу, як ён неяк впітвае ў сябе нейкія такія і словы, і выразы, якія дзесьці, мабыць, мы ўжывалі, ці мы ў кніжках чытаем, ці яшчэ штосьці. Я разумею, што я магу нават з ім паляпшаць сваю мову і вучыцца ад яго у гэтым сэнсе. Таму што так, это вельмі каштоўна, таму што это такі выспачка такая наша маленькая беларускамоўная, яна трымае нас вельмі моцна ў кантэксце, нават калі вакол розныя там мовы. Польская, мы ў Польшчы жывем, там расейская так ці іначай, там ангельская мова працоўная, напрыклад, і такая агульнаўжывальная, асабліва ў нашым турыстычным горадзе Кракаве. Вось, неяк так. А калі ў вас былі моманты сумневу, ці атрымаецца, пра якія вы расказвалі, што дапамагала вам трымацца і што дапамагло вам не закінуць гэтую ідэю? Па-першае, гэта асяроддзе, таму што, як я ўжо сказала, мы жывем у Кракаве. У нас тут вельмі крутая супольнасць беларусаў, развітая беларуская дыяспара, і мы сталі неяк часткай падзей нашай дыяспары. Напрыклад, я спяваю ў этна-гурце «Лялея». Прывітанне Настасья Хмель і дзяўчатам нашага любімага гурта. І я вось, будучы часткай усяго гэтага кантэксту, я паглыбляюся не толькі там праз мову у беларускі кантэкст, праз культуру, праз сацыяльна-палітычны кантэкст, праз грамадскі кантэкст, таму што, паглыбляючыся ў справы дыяспары, ты так ці іначай ведаеш усё тое, з чым сутыкаюцца і беларусы замежжа, беларусы ў краіне. І гэта ўзмацняе вось гэтае разуменне, што так, я знайшла сваю ідэнтычнасць. Як бы гэта ні гучала, можа, так высакапарна ці, ведаеце, неяк абстрактна, але гэта так. То бок, гэта адчуванне сваёй ідэнтычнасці, яно складаецца з вельмі канкрэтных рэчаў, якія мы робім там кожны дзень, ці раз на тыдзень, раз на месяц. У атачэнні такіх вось людзей, якія з табой там на тваім баку ў гэтым сэнсе. І я бачу, як вось гэты кантэкст мяне ўзмацніў як чалавека, сколькі сэнсаў мне дадаў у маім жыцці, калі я зразумела, што так, я беларуска, мне мая мова дае шмат карыснага ў сэнсе таго, што я больш зразумела зноўку пра сябе і пра сваю ідэнтычнасць і хто я, што я ў гэтым свеце. І як каштоўна гэта перадаваць майму сыну, і як ён гэта ўсё впітвае, як яму гэта цікава, як для яго вось гэтыя рэчы з'яўляюцца звычайнымі. Таму што калі ён напявае сябе пад нос нейкія песні з калядных святаў, там, напрыклад, які ён чуў ад мяне, ці вось калі мы святкавалі гэтыя каляды, ці ён напявае нейкія іншыя песні, якія мы слухаем беларускія, сучасных беларускіх выканаўцаў. І для яго гэта вельмі натуральна. Праз вось песні, праз культуру перадаецца шмат нашых такіх глыбокіх сэнсаў, як то сказаць, нацыі, што ли. Ідэнтычнасці нашай, напэўна, так. Вельмі так мякка, не напружана, і гэта вельмі круто. Вы вось калі кажаце, я адразу уяўляю нават такое неяк выяву, да, быццам бы, калі вы размаўляеце з сынам на беларускай мове, быццам бы, калі
узяць такую метафору дрэва, то там сын, дзеці, гэта такія лісточкі, галінкі новыя, але быццам это звязвае яшчэ мацней і з каранямі, з нашымі продкамі, з народам, з нашай з такой культурай, да, як шматвяковай культурай. І гэта вельмі цікава. А от ці памятаеце вы, якім было першае беларускае слово вашага сына? Вось цікавае пытанне. Пакой. Так, таму што ён, калі ён пачаў першыя свае, карацей, першыя крокі ў маўленні агулам. Ён мы былі там яшчэ на мінулай нашай кватэры, і ён нам пачаў распавядаць: "Гэта мамын, папін пакой, гэта пакой сыночка". То бок ён і это было такія першыя яго беларускія словы, што ён размяркоўваў, хто па якіх пакоях жыве ў нашай кватэры. І вось цікава, што ён пачаў, як это першыя словы мы ад яго агулам пачулі, калі яму было пасля яго першага года жыцця, вось яму здзейсніўся годзік, і ён пачаў штосьці там, мы пачулі ад яго нейкія першыя словы. Але потым у нас было некалькі стрэсовых пераездаў, на жаль, і плюс мы перайшлі на беларускую. Гэта ўсё было неяк у адзін перыяд жыцця. То бок мы перайшлі на беларускую, і потым здарыліся вось гэтыя стрэсовыя падзеі, і ён проста замаўчаў вось на нейкі перыяд. Я так разумею, што, як звычайна ў дзетак стрэс уплывае на іх, я б уже не сказала развіццё, але, так скажам, на нейкія такія іхнія мажлівасці когнітыўныя. Ці на камунікацыйныя, можа быць, нават хутчэй такія, так? Так. Моманты. І ён неяк так, всё, была паўза, і акурат здзейснілася яму 3 гады, і вось проста вось шчыра кажучы, на другі ці трэці дзень ён пачаў тры-та-та-та-та, і это былі беларускія словы. То бок я так разумею, што ён загружаўся ў гэты ўвесь час. Назапашваў. Так, мы, канешне, вытрымлівалі не шмат, але крышачку такога ціска ад саміх сабе, канешне, што мы там думалі: ці ўсё адэкватна мы зрабілі як бацькі, хаця мы зусім не трывожныя, мы такія разумеючыя, то бок мы разумеем шмат рэчаў, то бок мы не было такіх у нас трывожных эпізодаў, але сваякі, канешне, маглі выказваць нейкія такія думкі, меркаванні, што можа трошачку быў ціск, што трэба ісці да спецыяліста, ці можа не трэба яго нагружаць мовамі і гэтак далей. Але яно адбылося, як адбылося. У выніку чалавек загаварыў, усё стала добра, загаварыў вельмі шпарка, вельмі шмат усяго гэтага. На класнай беларускай мове, канешне, ўплывае польская, але мы таксама разумеем, што гэта працэс, і ў шматмоўным асяроддзі гэта окей, і павінна ўсё яго быць па палічках раскладзецца з узростам. А ці ёсць нейкія смешныя моманты, звязаныя з мовамі зараз? Вось вы жывеце ў такім шматмоўным, шматкультурным асяроддзі, ці ёсць нейкія такія выразы ці словы, якія ён кажа пры любых абставінах толькі там па-беларуску ці толькі па-польску, напрыклад, і ўстаўляе ў сказы з іншымі мовамі? Я б сказала, што ў яго зараз ідзе такой мікс беларускай і польскай, у сэнсе, што большы адсотак беларускай, то бок это беларуская мова, але з нейкімі словамі, якія вельмі падобныя да беларускай, але на польскай. У яго бывае, што ён ужывае нейкае беларускае слова, але гэта ў форме граматычнай польскай. Вось складана зараз это узгадаць, прям нейкі класны прыклад, але мы увагу не накіроўваем. Вось ты сказаў штосьці не так, ці трэба вось так. Мы проста, калі ёсць такое жаданне, паўтараем тое ж самае, толькі на беларускай, у сэнсе, што перапытваем та-та-та-та-та, і ён проста потым так, я вось гэта, і ён проста ўжо ўжывае па-беларуску тое ж самае слова. Пацвярджае, да.
І зараз у яго, вось што самае цікавае, у яго ёсць такая цікавасць да словаў, у сэнсе, як это па-беларуску мы кажам, а як это па-польску мы кажам. І ён, можа вось так раздзяляць нават сам: "А, ну это мы па-беларуску вось так кажам, а па-польску мы звычайна кажам вось так". І што самае цікавае, ён, вельмі, ну як, не тое каб вельмі, але быў такі перыяд жыцця, калі мы пачалі самі вучыць польскую, вывучаць. Мы не пераносім яе ў нашыя стасункі сямейныя, але калі-некалі мы маглі там ужыць, нейкія там між сабой там спраўдзіць, так это казаць ці гэтак, ну проста паабмяркоўваць польскую агулам. І ён нас папрасіў: "Мама, там размаўляйце па-нашай". То бок яму было важна, каб дома была адна мова, у садочку была другая мова, то бок ён не ну, у нас так склалася, што мы раздзяляем асяроддзе моўнае, і это круто. А вось ёсць такое меркаванне, што дзеткам, якія на адной мове размаўляюць у сям'і, а на іншай мове размаўляюць у садку, першы час адаптацыі ў садку можа быць трошачкі складаней. Як гэта адбылося ў вас і ці згодныя вы з такім меркаваннем? Я лічу, што ўсё настолькі індывідуальна ва ўсіх, што нават не ведаю, як пракаментаваць вось меркаванне, але у нас адбылося так, што Тодар пайшоў у садок у 3 гады, і ён тады ўжо, ну, пачаў размаўляць, так. І у яго не было ніякай, польскай мовы да садочка. То бок мы самі не размаўлялі, не рыхтавалі, карацей, яго ніяк. І ён адаптаваўся за тыдзень. То бок, не тое, каб ён праз тыдзень вывучыў польскую, а пра тое, што вось гэтая адаптацыя як чалавека, які пайшоў першы раз у садок, заняла вось 10 тыдзень, калі ён там сябе адчуваў спакойна і бяспечна. А праз месяц ён ужо пачаў размаўляць. То бок, я так лічу, што, па-першае, ён не зусім успрымаў гэту сітуацыю як нейкая іншая мова. Па-першае. Ён успрымаў свой гэты досвед як нейкія іншыя умовы. І самае галоўнае было, каб гэтыя умовы былі бяспечныя. Ну, вось на гэтай бяспечнай базе ён ужо смог хуценька падхапіць мову. То бок, калі б яму было там дрэнна, ці не падышлі б умовы, ці ён не адчуваў бяспеку і цікавасць, і не знайшоў там сяброў, і яму там было не вельмі агулам не склалася, тады яму было і з мовай было б складана. То бок, мне падаецца, што ў нашым выпадку першае гэта было забяспечыць яму спакой і падтрымліваць яго, а потым ён ужо сам разабраўся з гэтай сацыяльным момантам, то бок мовай. Ось. Гэта так цікава, і гэта толькі пацвярджае, дарэчы, такія даследаванні, якія ўсё больш з'яўляюцца пра тое, што мы насамрэч яшчэ не ўсё ведаем пра тое, як функцыянуюць дзеці, і што яны насамрэч нашмат больш разумнейшыя і сацыяльна, і нават інтэлектуальна, чым мы прывыклі думаць. І вось тое, што вы зараз кажаце, гэта вельмі ўражвае, таму што нават для дарослага чалавека, якога былі розныя жыццёвыя досведы, часам патрэбна нават больш часу атрымліваецца на адаптацыю, і насамрэч патрэбны тыя ж самыя мовы, бо калі мы псіхалагічна недзе сябе добра адчуваем, то ўсё іншае можа таксама дастасоўвацца. І гэта такая, атрымліваецца тут і пра мову, і пра філасофію, і пра сацыяльныя там розныя сітуацыі і выклікі. Вельмі цікава. Так. А як ставіліся выхавацелі там, ці падтрымлівалі неяк, ці дапамагалі неяк, ці патрэбна гэта было наогул, ці можа гэта нават не вельмі рэлевантна? Да, нам вельмі пашанціла з садочкам агулам і з там настаўніцамі, якія суправаджалі нас першы год, ну, нам вельмі пашанціла. І яны працуюць з дзеткамі з іншых краінаў, ну, то бок у іх так не шматмоўнае асяроддзе, канешне, больш дзетак палякаў, але ўсё ж такі ёсць з Украіны, з Беларусі, мне падаецца, плюс-мінус толькі вось з гэтай краін. Ну, з Беларусі толькі мы, больш з Украіны. Так. І яны стасуюцца з дзеткамі вельмі мякка,
ласка, яны, я так разумею, што ў іх была такая канцэпцыя, што яны не нагружалі іх нейкімі там правіламі, словамі, нейкімі патрабаваннямі, канешне ж, не, а проста яны рабілі так, каб ім было там проста прыемна. У педагогаў ёсць інструменты, я ўпэўнена, такія, якія нават без канкрэтных словаў дзеткі разумеюць. Праз гульню, праз нейкія там сумесныя падзеі. Больш за тое, дзеці між сабой могуць нават не размаўляць, але класна стасавацца, іграцца. Это вельмі крута. То бок яны нам проста пашанціла, што яны вельмі крутыя прафесіяналкі, якія змаглі проста умеюць у сваім тэмпе, у сваім такім усталёўваць такі працэс класны, педагагічны, накірованы на дзетак і на іх адчуванні там спакою і як гэта бяспекі. Гэта магчыма, і гэта умеюць рабіць сучасныя педагогі, таму у нас быў такі давер, што ўсё атрымаецца класна. Але ў нас таксама было такі план Б, калі штосьці не атрымаецца, калі нам папросту не падыдзе там падыход можа ці там яшчэ штосьці. Хаця, шчыра кажучы, там ніякага асаблівага падыходу няма. Это проста звычайны дзяржаўны садок, але нам проста пашанціла, што заўсёды ўсё ж сводзіцца да людзей канкрэтных. І нам Так. проста пашанціла з людзьмі. То бок вельмі крута. А цікава, я, дарэчы, якраз хацела запытацца, гэта нейкі Монтэсоры ці што, і вось вы адказалі, што не, сапраўды людзі, да, это самае Так. важнае. І я хацела запытацца, як вось Тодар, напрыклад, з нейкімі людзьмі з вашай сям'і ці з нейкімі вашымі сябрамі, якія самі больш размаўляюць па-руску, ён пераходзіць таксама на расейскую, ці ён размаўляе з імі па-беларуску, ці ось як, ці калі ён сустракае нейкага новага чалавека, аўтаматычна на якой мове ён так імкнецца звярнуцца да гэтага чалавека? Так, ён на беларускай застаецца на сваёй. Раней я заўважала, што калі ён стасуецца даўжэй з бабулямі і дзядулямі, вось бацькі мужа маюць такую мажлівасць да нас прыязджаць і быць з намі ад тыдня да 2, там вось такога кшталту. І яны размаўляюць па-расейску. І я заўважала, што раней Тодар потым перахапляе больш расейскіх словаў. І это было окей. І калі яны, напрыклад, з'язджалі, мы проста праз там некалькі дзён, праз тыдзень это ўсё вярталася назад. Зараз на яго ўжо не ўплываюць. То бок на расійскі. І больш за тое, ён да нейкага моманту не разумеў розніцы. Ён не разумее розніцы расейская, беларуская. Проста потым зараз ён ужо нібыта пачынае пакрысе так раздзяляць, дзе расейская, дзе беларуская, але мне падаецца, ўсё роўна для яго гэта плюс-мінус штосьці вельмі падобнае, таму што ўсе яго блізкія людзі размаўляюць альбо на беларускай, альбо на расейскай, і для яго гэта штосьці агульнае. Але ён усё роўна застаецца на беларускай. Нават калі мы стасуемся цалкам у расійскамоўнай кампаніі з сябрамі, ён усё роўна размаўляе на беларускай. Цікава, ці не падштурхнуў ён каго-небудзь з дарослага асяроддзя перайсці таксама на беларускую? Я памятаю, што сябры пыталіся, там запытваліся, так, што мы робім, можа, штосьці чытаем. Я проста казала, што да, мы вось чытаем кніжкі з нашай бібліятэчцы. У нас тут у Кракаве нашы рабяткі беларусы зрабілі беларускую палічку, кніжны вырай, таксама перадаю вялікія прыветы і падзякі. Там можна знайсці вельмі шмат беларускай літаратуры і дзіцячай, асабліва ўсё самае новае і класнае. То бок мы не сумуем па беларускай літаратуры тут, і мы чытаем кніжкі і проста, але не сказала б, што гэта неяк так моцна ўплывае. То бок больш уплывае наш уплыў як маці і таты, таму што ён мульты можа глядзець на польскай, на расейскай, на беларускай. Кнігі ён чытае на беларускай, стасуемся мы на беларускай, чуе ён расейскую, стасуецца з кімсьці таксама, хтосьці з ім стасуецца на расейскай. То бок, дык вось я пра што? Пра тое, што яны цікавіліся, так,
як это ў нас адбылося. Але я не думаю, што гэта падштурхнула кагосьці. Больш як цікавіліся і, ведаеце, падтрымліваюць, это вельмі каштоўна. Так. Мы проста адчуваем бяспеку, калі мы ў расійскамоўным атачэнні размаўляем з сваім сынам на беларускай, і ніхто не звяртае шмат увагі ці там яшчэ штосьці. Гэта проста звычайная рэч, это круто. Так, і это, я думаю, для дзіцёнка таксама вельмі важна бачыць такую падтрымку, нават калі не ўсе людзі вакол размаўляюць на беларускай мове, але калі яны добразычліва як бы падтрымліваюць гэта, то это таксама матывуе. А што б вы маглі параіць іншым бацькам, якія хочуць таксама перайсці неяк на беларускую мову ці ўжываць больш са сваімі дзецьмі, але самі нават пакуль што не стасуюцца ўвесь час на ёй. З чаго пачаць, як утрымацца праз ваш досвед, што б вы параілі? Я думаю, што, па-першае, не ўспрымаць гэта як нейкі праект, які павінен прыносіць нейкія вынікі, результаты і ўсё такое. KPI. Так. І прынамсі не ўспрымаць дзяцей як праект, што яны мусяць штосьці выдаць, і вашы нейкія дзеянні павінны ва штосьці выліцца. Па-другое, гэта клапаціцца пра свой ментальны стан, таму што гэта вельмі такая моцная ментальная нагрузка, і пераходзіць на іншую мову, міксаваць мовы. І мне падаецца, што проста як заўсёды маску на сябе, а потым ужо пра ўсё астатняе, то бок па сваіх магчымасцях разлічваць усё, атачаць сябе людзьмі, якія разумеюць і падтрымліваюць, натхняцца досведам. Ну, тут, канешне, не ведаю, я так думаю, заўсёды ва ўсіх усё па-рознаму. Я б сказала, што лепш знайсці нейкае кам'юніці, дзе нармалізавана вось тое, да чаго вы хочаце прыйсці, там, напрыклад, беларускамоўная сям'я ці нейкія стасункі з дзецьмі на беларускай, ці там дарослыя і дзеці, дзе размаўляюць на беларускай, ці там, напрыклад, штосьці сучаснае, што робіцца на беларускай. То бок адкрыць для сябе гэты свет, то бок пачаць з сябе. І яно неяк потым будзе ісці ўжо натуральна, больш натуральна, калі мы это робім не пад прымусам, так, а праз уласную нейкую патрэбу дацягнуцца да чагосьці, вось, скажам, чаго там бракуе на дадзены момант, вось, хочацца. Ну, я не ведаю, я разумею, што я магу гучаць неяк абстрактна, але для мяне гэтая тэма не пра штосьці канкрэтнае, практыка арыентаваная, ці праз нейкія, ведаеце, педагагічныя інструменты, увогуле нічога, таму што мы так гэта і не ўспрымалі. Для нас это была такая вельмі натуральная рэч. Што цікава, мы паходзім, я і муж з Магілёва, дзе не тое, каб беларускамоўныя нейкія школы былі нават, можа, там толькі ў абласцях. То бок у нас вельмі такая расійскамоўная асяроддзе, хаця шмат гуртоў беларускіх з Магілёва, класных і так далей, але мы і раслі ў такіх сем'ях, дзе не вельмі гэта ўсё падтрымлівалася, і мы былі вельмі далёкія ад беларускай мовы. Але нейкім чынам для нас гэта стала штосьці роднае, штосьці вельмі зразумелае. І як толькі я это пачула ўнутры, у мяне ўсе мае веды, усе мае тыя ж словы, усё мае неяк усё ўнутры павярнулася да ўспрымання беларускай мовы як такой асноўнай для мяне. І навучанне беларускай мовы стала хутчэй адбывацца, і, напрыклад, там чытаць прасцей, успрымаць прасцей, ужываць нейкія словы прасцей, выразы, і пачынае з сябе. Так. А я яшчэ хацела запытацца пра вашу бацькоўскую філасофію, таму што вы казалі, што калі былі нейкія такія стрэсавыя моманты, звязаныя з пераездам і з пераходам на беларускую мову, сын так трошкі перастаў размаўляць, і я хацела запытацца, колькі
часу цягнуўся гэты перыяд і як вам у вас атрымлівалася не трывожыцца, бо вы сказалі, што вы з мужам не трывожныя. І так, хаця бацькоўства гэта, мне падаецца, вельмі вялікі выклік нават для нетрывожных людзей, бо небяспека на кожным кроку. Ну, шмат ёсць розных прычын, каб там перажываць і гэтак далей. І вось як і ў гэтай асаблівай сітуацыі у вас атрымалася таксама захаваць такую ўпэўненасць і такі дзен бацькоўскі, і як наогул, якія вашыя лайфхакі і вось ваша бацькоўская філасофія? Так, вельмі добрае пытанне. Я ўвогуле нічога не ведала пра бацькоўства і нават не цікавілася да таго моманту, як я стала маці. Потым я для сябе адкрывала экспертаў з медыцынскай сферы, з педагагічнай сферы, псіхалагічнай сферы. І неяк я для сябе акрэсліла вось нейкую выспачку ведаў, якая мне заходзіць і падыходзіць, таму што кантэнту шмат, экспертаў шмат, але я знайшла апору ў канкрэтных рэчах. Ну, яны так вельмі добра звязаныя адно з другім. І ва ўсіх гэтых такой чырвонай стужкай ідзе такое, што ну, это все пра нетрывожны падыход. У сэнсе, што это не значыць, што няма праблемаў, але значыць, што мы проста назіраем за рэчаіснасцю, а не пераследуем нейкія там фантазіі ці, як гэта сказаць, нейкія думкі, якія нас прымушаюць трывожыцца. То вось калі там я не зраблю так, то будзе так. Гэтага яшчэ няма. То бок рэчаіснасць такая, што, напрыклад, з маўленнем, это нармалёва, калі ў такіх варунках дзеці пакуль не размаўляюць, але ёсць там канкрэтныя сігналы, калі трэба ўжо звяртацца да спецыялістаў. І больш за тое шмат лагапедаў, якія таксама па-рознаму ставяцца да маўлення і сітуацыі вакол, калі там дзеці не размаўляюць. Таму тут таксама трэба было фільтраваць, таму што трэба, напрыклад, запускаць маўленне, хтосьці кажа, да? І рабіць штосьці да гэтага прям з самага пачатку. Хтосьці кажа іншае. То бок гэта ўсё праходзіла праз уласны фільтр, а ўласны фільтр ён неяк пабудаваўся агулам з нейкага там досведу жыццёвага, ну, і, як я ўжо сказала, з нейкага кантэнту, які я сама ўжываю і да якіх думак я больш схіляюся, вось неяк так. То бок я б не сказала, што ёсць нейкая пэўная філасофія там ці яшчэ штосьці, проста вось неяк. Ёсць канкрэтныя парады людзей і эксперты, якія магла б параіць кожнаму чалавеку, не толькі як маці ці бацькам, а людзям агулам, таму што Парадзе. так, ну, для мяне такі стаў выспачкай стабільнасці ў нейкі момант Дзіма Зіцер. Это вельмі круты педагог, і яго падкаст «Любить нельзя воспитывать» это для мяне стаў нейкі такі, карацей, адкрыла для сябе цэлы свет адэкватнага падыхода да жыцця, я б так сказала, таму што бацькоўства это не штосьці, ведаеце, асобнае цалкам ад жыцця. Это і ёсць жыццё, это як мы вельмі шмат чаго я перанесла з ведаў бацькоўства да сябе, прынамсі, і да жыцця агулам. І астатнія класныя спецыялісты Наталья Ремеш, Людмила Петрановская, это больш яны усе пра розныя бакі бацькоўства, але так ці іначай. І медыцынскія спецыялісты, педыятры, якія таксама яны, ну, чамусьці вось праз іх я таксама, я ўжо не буду, канешне, раіць канкрэтных, мне падаецца, такая вельмі чулівая тэма, асабліва з медыцынскімі парадамі. Ну, то бок я б сказала, што тэма дзіцячага здароўя таксама паўплывала на маё ўспрыманне агулам трывожнасці, нетрывожнасці, я б так сказала. А колькі цягнуўся гэты перыяд, вось калі сын пачынаў размаўляць, пасля перастаў вось да гэтага моманту, калі ў яго паліліся проста гэтыя словы? Ну, вось акурат 2 гады. Ну, ці 2 1,5, гады, я б так. сказала, ну, там 1,5 гады, вось так. Ну, так, это не маленькі такі перыяд па адчуваннях. Просто мне здаецца, што это
Трэба сапраўды вельмі шмат такога спакою, упэўненасці і даверу да М, жыцця, можна нават сказаць, каб не хапаць тое, што вось звонку могуць раіць розныя людзі, а вось так, як вы кажаце, прапускаць пра сябе і быццам нават неяк інтуітыўна казаць, што не, я інтуітыўна адчуваю, што ўсё нармальна, мгм, і не буду трывожыцца і не буду прапускаць. Таму я запытвалася таксама пра філасофію, таму што мне здаецца, што ўсё ж такі пэўная такая мгм. філасофія і моц патрэбная. Ну так, вы маеце рацыю, у сэнсе, што давер да сябе, да свету і яшчэ давер да сына, я б так сказала. Таму што як бы гэта ні гучала, але вось вы таксама прамовілі пра тое, што дзеці яны нашмат разумныя і ведаюць пра сябе больш, чым мы пра іх. Гэта праўда. Я проста заўважала за сынам шмат такіх рэчаў, якія мяне вось неяк так дапамаглі мне супакоіцца наконт вось яго маўлення. Я нібыта мы з мужам нібыта разумелі, што калі наступіць яго час, ён пачне. Так было зусім. Вось у дзетак ёсць такія пэўныя моманты такой ісціны, скажем так. Напрыклад, з гэтым гаршком. Самая такая тэма для шмат бацькоў. І вось ведаеце, мы разумелі, што мы не мусім яго вучыць чамусьці. Ён сам навучыцца, таму што ён вельмі добра бачыць, што мама з ну, як гэта ў нашай сям'і, так? Не то, каб ён назіраў за намі ў нашых там асабістых справах, да? Але гэта так і працуе, што ён пакуль у яго там свой працэс, але ён прыйдзе да таго моманту, калі ён будзе гатовы перайсці на нейкі іншы этап, новы ўзровень. Так і адбылося. Калі там асабліва, ну, у нас такія трывожнікі, гэта нашы бабулі, не нашы бацькі, а нашы бабулі, для якіх як это ён яшчэ не ходзіць сам на гаршок. Это вось тады было, што трэба было з памперса пераходзіць на гаршок. Так, так, так. І мы разумелі, што ён пойдзе. Проста ён не вось у гэты момант як трэба ці дзесьці там пішуць, і ён пайшоў, усё было добра, сам быў гатовы, всё зрабіў, як яму трэба. Тое ж самае было з соскамі, напрыклад, гэтымі, ці яшчэ з нейкімі рэчамі. Вось і такі мікрарэчы, якія нам, дарослым, падаюцца нейкімі смешнымі, можа, неважнымі, але для малышочка гэта суперважна, яго першы нейкі пераход з аднаго стану ў другі. І я проста ну, зноўку ж, дзякуючы нейкім разумным думкам, разумным людзям, я разумела, што гэта норма і так можа быць, і трэба даць, ну, то бок ёсць, канешне, нейкія пэўныя сігналы, калі штосьці, што ўжо нейкая не норма. Мгм. Але ў нас такіх сігналаў не было. Таму, калі я разумею, што так можа быць, можна паспрабаваць даць дзіцёнку час. Калі ты трывожышся ці цябе штосьці клапоціць, займіся сабой. Это што значыць? Ну, зрабі любімую справу, паслухай музыку, там, ну, я не ведаю, займись сабой і пераключыся з аднога на другое, дай чалавеку быць. І это норма. Это вось так і працавала, і з маўленнем тое ж самае было. Проста даць чалавеку быць. Мне здаецца, гэта можа раскамплексаваць вельмі шмат мам і татаў, таму што нават у маім атачэнні, напрыклад, шмат людзей казалі, што вось там пасля году нават там недзе доктар ці выхавацелька ў садзіку ці нехта скажа: ой, там дзіцёнак кажа там яшчэ толькі адно ці другое слова, і што ад гэтага можна пачаць трывожыцца, нават калі ты сам у прынцыпу не думаеш, што тут ёсць пра што трывожыцца, што гэтыя рэчы звонка, што іх досыць цяжка фільтраваць і не прапускаць пра сябе і не сумнявацца тады ў нейкіх сваіх бацькоўскіх кампетэнцыях. То мне вельмі адгукаецца то, што вы кажаце, это такое інтуітыўнае бацькоўства. Таксама спакойнае, інтуітыўнае. Так, мне, канешне, вельмі хацелася бы падтрымаць бацькоў у гэтым сэнсе, таму што это вельмі складана, калі столькі можа ляцець звонку парад ці нейкіх непрошаных, канешне, в шматлікіх выпадках і нейкага вось такога стаўлення, што нібыта усе звонку ведаюць лепш за цябе, але, ну, это складана, бацькоўства вельмі складана, таму хочацца, каб у кожнай маці, у кожнага таты побач былі людзі, якія проста падтрымліваюць і, па-першае, спытваюць, ці хочаш ты паразмаўляць пра гэта, ці клапоціць цябе гэта, ці патрэбна табе падтрымка, а не: ой, штосьці вы запусцілі гэту сітуацыю, ці ой, это ўжо не норма.
І нам, мне падаецца, пашанціла. Нам пашанціла з бацькамі, што яны вельмі класна трываюць гэтую мяжу з намі. Ну, мы, канешне, яе так паставілі самі. Это не дрэнная рэч паставіць мяжу з бацькамі. Это, наадварот, нам вельмі дапамагло у нашым стаўленні як дарослых людзей і нашым стаўленні як бацькоў. Яны ж таксама вельмі трывожыліся дзесьці пра наш падыход, яны не давяралі яму, і для них гэта было штосьці новае, яны так не выхоўвалі нас. Але наш падыход гэта па сутнасці як это у нас адсутнічае нейкі падыход, так сказаць. У нас няма такога, што ёсць нейкі канцэпт, якога мы там Так, метадалогія так, нейкая, так, якой вы так. вельмі так прытрымліваецеся. І для іх гэта было як это ў сэнсе, што вы нічога не робіце, як это так. Усё, што мы рабілі, гэта будавалі бяспечныя эмацыйныя, фізічныя умовы сям'і і ўсё. І нам дапамагалі ў гэтым нашы бацькі спачатку тым, што яны не давалі нам нейкія гэтыя парады, якія нам не патрэбны, а потым яны шчыра нас падтрымліваюць і кажуць, што з самага пачатку вы мелі рацыю. Это вельмі круто. Там у сэнсе вашаму сыну пашанціла з вамі. Я ім кажу, пашанціла з вамі. І так вось у нас з сябрамі тое ж самае. У нас няма нейкіх там ні з кім, так бы мовіць, таксічных зносін ці яшчэ штосьці. Усё вельмі мякка, вельмі падтрымліваючы ў межах таго, як мажліва, таму што ўсё ж такі ніхто не будзе там вельмі блізка да цябе і тваёй сям'і, і як это ведаць ўсё пра цябе і гэтак далей, але тое, як мы стасаваліся заўсёды і пра што размаўляю з сябрамі, гэта было заўсёды вельмі... Я адчувала заўсёды падтрымку. І тое ж самае з рознымі спецыялістамі, як я ўжо казала, і ў садочку пашанціла з персаналам, так сказаць. Такое слово трошкі нібыта не падыходзячае. Яно функцыянальна правільнае, але нібыта вось, як сказаць, з настаўніцамі пашанціла, з выхавацельніцамі пашанціла. Спецыялісты медыцынскія таксама заўсёды ў нас былі... Не шмат мы там звярталіся да лекараў, ці няма ў нас нейкіх такіх вядучых лекараў ці штосьці, але заўсёды досвед быў класны. Ніколі там не павышалі нам гэтую трывожнасць, а толькі наадварот. Это ж тое ж самае, як я казала, што дзякуючы ўсяму мы самі маглі абіраць, да якога спецыяліста нам звярнуцца, напрыклад, і ўжо разлічвалі на пэўныя адносіны і пэўную экспертызу, ведалі, што там не будзе там нейкага мракабесія, так сказаць. Вось. А ці знайшлі вы нешта цікавае ці незвычайнае ў мясцовай польскай філасофіі гадавання дзяцей? Можа быць, нешта, што вас натхняе ў ёй, ці нешта, што вельмі здзіўляе? Я думаю, што натхняе ў асноўным тое, што мы тут не пабачым нейкай такой аўтарытарнай мадэлі выхавання дзяцей ці гвалту нейкага відавочнага. Канешне, мы не можам казаць за ўсіх, але цалкам, калі мы у нейкай такой супольнасці, самае простае на пляцоўцы, заўсёды ты адчуваеш бяспеку. Ты адчуваеш, што бацькі і іншыя дзеці, яны неяк у такіх вельмі нейкіх спакойных, бяспечных стасунках, што ўплывае і на майго дзіцяці, таму што ён у гэтым ва ўсім таксама прысутнічае, і іншыя дзеткі таксама стасуюцца з маім сынам, і ён з імі, я магу давяраць гэтаму працэсу, што не будзе нейкага, ведаеце, нечаканага гвалту ці нейкай агрэсіі. Не тое, каб з гэтым мы не ведалі, што рабіць, а тое, што проста прыемна, што гэтага вось няма знянацку. Таму што мы ведаем, што такія вось, скажам, выпадкі, яны ідуць ад сям'і, і, на жаль, дзеці тут не вінаваты ў тым, што яны так выражаюць свае пачуцці і эмоцыі. Это, хутчэй за ўсё, ім проста вельмі складана, і бацькі проста не даюць ім тое, што ім патрэбна, і яны так выражаюць сябе так. І калі вось, напрыклад, большасць людзей такіх, і ты разумееш, што большасць, не людзей такіх, скажем так, такая атмасфера
агулам. Канешне, у Так. ёй менш бяспечна. А тут я б сказала, што агулам атмасфера больш бяспечная. І таму ў мяне вось ёсць давер да той супольнасці, у якой мой сын знаходзіцца. Я не ідэалізую, канешне, але проста я так думаю, што ў нейкіх асабістых выпадках штосьці можа здарацца, канешне, але вось агулам нам тут бяспечна. Мы яшчэ пакуль, канешне, не краналіся тэмы іміграцыйнай ці нацыяналістычнай тэмы, так сказаць. Не магу нічога тут пракаментаваць у плане бяспекі. Проста это не сакрэт, то што ў Польшчы некаторыя людзі адчуваюць вось гэты ціск, асабліва людзі, якія з Беларусі, з Украіны, можа яшчэ з іншых краін. Я у тым кантэксце не бяруся, а ў нашым прынамсі. Але я проста пра тое, я не ведаю, як мой сын далей, калі ён будзе ісці Мгм. Так. далей па сваёй сацыяльнай гэтай лесвічцы, я не ведаю. Але на гэтым этапе я адчуваю поўную бяспеку і давер. Што спрыяе, так якраз такі мы вяртаемся да таго, як вы казалі, што вельмі важна адчуваць сябе добра эмацыйна, фізічна, спакойна і бяспечна ў эмацыйным і ў фізічным сэнсах, і што вось тады мы прагрэсуем таксама і маленькія, і дарослыя. І я хацела запытацца вас пра тое, якія зараз у вас з сынам улюбёныя беларускія кнігі, песні, мульцікі, вось што з вашага такога топу вы можаце параіць іншым мамам, татам і дзеткам? Так, вось, дарэчы, ляжыць побач у нас чытанне на ноч засталіся. Зараз ўжо па нейкім 10 коле чытаем «Кота Шпрота». «Кот Шпрот» — гэта такая серыя кніжак, якая напісана Ганнай Янкутай. Яны пара кота Шпрота і яго прыгоды ў горадзе Менску. Вельмі цікава і вельмі падабаецца, вельмі крутыя ілюстрацыі, крутыя гісторыі. Вось, і цікава яшчэ, што вось, дарэчы, кніжка яшчэ адна, якую мы ў бібліятэчцы взялі, пра якую я казала раней нашай. «Янотик хоча быць першым». Карацей, это пра яноціка, які заўсёды хацеў спаборнічаць з сябрамі, быць першым, штосьці там яго не атрымлівалася, ён вельмі смучаўся, расстраиваўся і гэтак далей. І мараль гэтай усей гісторыі, што, класна ж проста не спаборнічаць, а разам штосьці рабіць, і яно не патрэбна яно для таго, каб адчуваць сябе важным і шчаслівым, як это, енотикам, чалавекам. Вось, напрыклад, кніжкі, вось, якія ў нас тут ёсць, і шмат яшчэ там стаіць на палічцы. Так, кніжкі класныя зараз выпускаюцца, мы вельмі любім. А наконт музыкі, тут, канешне, вельмі цікава. Дзіцячай музыкі беларускай ніякой у нас няма, але ёсць, скажем так, сучасная музыка беларуская, якая вельмі заходзіць нам як сям'і, і Тодару, як яму няма куды дзівацца. Вось, мы пасябравалі з сучаснымі маладымі беларускімі музыкамі, якія жывуць у Польшчы, якія даюць тут канцэрты. Нам так пашанціла пастасавацца, пасябраваць, і слухаем, падтрымліваем, кайфуем, танчым і вельмі любім. Адкрываем для сябе такія новыя нейкія, што дзеецца ў нашай беларускай культуры сучаснай, і это вельмі крута. А якія гурты можаце параіць паслухаць з вашага такога топу? Вось, канешне, раней вельмі падабаўся Нові Бэнд, таму што меладычна, такія песні вельмі кранальныя, і Вусаціва напявае. Але мы не часцяком слухаем, але вось запалі яму некалькі песен. Любім Мандзіка, гэта беларускі рэпер, і уся яго суполка, яго гурт «Йоу-Лаб». Яны робяць вельмі класныя рэчы. У асноўным гэта хіп-хоп, але, як нам, як меламанам, скажем так, падабаюцца розныя стылі, і вось менавіта гэты такі выканаўца ціре наш сябар, якога мы з радасцю падтрымліваем, Тодару вельмі падабаецца. І, скажем так, шмат у нас у нашым плейлісце песен, гуртоў, якія можа калісьці падхопіць, можа ўжо пакрысе падхоплівае, але мы міксуем, канешне, не толькі беларускую музыку мы слухаем,
А яшчэ зараз ён полюбіў трэкі 2010-х нашай маладосці. Тому што чамусьці мы пачалі гэта слухаць, включаць, і яму вельмі падабаецца. А яшчэ любіць Леді Гагу. Таму тут Добры густ, таму тут разнастайны. да, таму тут, нашы беларускія гурты яшчэ канкуруюць з Леді Гагай, таму такі перыяд. Ці не канкуруюць, а вось як у этой гісторыі з енотикам, да, просто кожны робіць нешта сваё, і вось яны Да. разам спалучаюцца. 100%. Паштоўка з Беларусі. Вітаем матуль, татаў, бабуль, дзядуляў і, канешне, нашых вельмі важных слухачоў, дзяцей. Вы адкрылі паштоўку з Беларусі, рубрыку, якая не мае межаў. Тут нашыя госці малююць словамі дарагія іх сэрцу месцы. Кожны выпуск – гэта новы адрас, новая гісторыя і новае цяпло. А калі ў вас ёсць свая гісторыя пра нейкае асаблівае месца ў Беларусі, абавязкова дасылайце яе нам. Давайце збіраць і ствараць аўдыёпаштоўкі з Беларусі разам. Пачынаем! Сёння адкрываем паштоўку з Беларусі ад мастачкі, ілюстратаркі, у тым ліку і дзіцячых кніг, і мамы Волі Кузьміч. Воля маляўніча і з вялікай любоўю пераносіць нас у роднае Палессе. Пачынаем. Я б бачыла адзін сюжэт у гэтай паштоўцы, так, але вось як зрабіць выкананне яго, каб яно было зразумелае не толькі палешукам, то, напэўна, гэта было б адзін сюжэт, адна задума, але дзве паштоўкі. Таму што я вось калі уяўляю сваё Палессе, такое вось менавіта вот тое, которое вот для мяне вось сэрца як Палессе, адразу уяўляю раніцу палешуцкую, лета, вось раса, крычку над прахалода, напэўна, гадзінаў 5 раніцы, таму што палешукі прачнуліся, дагледзелі гаспадарку і ідуць працаваць в поле. І чаму я сказала, што паштоўку трэба рабіць у двух візуальных рашэннях? Таму што на сапраўднай пальчуцкай паштоўцы там не будзе бачна нічога. Это будзе малочна-шэры колер, это будзе туман. І з яго ўдалечыні такія шапачкі тырчаць з таго сена. Вось. А вось в гэтым тумане толькі палешукі ведаюць, што там вельмі шмат людзей. Там капошацца все палешукі. І насамрэч, калі ты ідзеш вось так вось раніцай, ты можаш проста на секунду спыніцца, хоць палешук не спыняецца. Ён бяжыць, хутчэй трэба працаваць, час бяжыць. Таму што сонца встала, все, сонца пячэ, працы, не все віды працы пад гэта падыходзяць. Але калі ты спынішся на секунду, вось гэтым малочным проста колеры, белым туманным, яшчэ шпрыцемкі такія раніца, ты пачуеш вось адусюль гул, таму што там людзі, яны проста стаяць, хто ракам, хто як, все працуюць. І таму для мяне Палессе вось это вось апынуцца вось там вось у цэнтры гэтага тумана і разумець, што візуальна это вельмі чыстенькая карцінка тумана, але насамрэч вот там вот адбываецца всё жыццё. Але вось візуальнае рашэнне, которое прапанавала, каб людзі гэта больш зразумелі, то, канешне, я б на маляванай мною паштоўцы, я б гэты туман крышачку разагнала. Я показала б тое Палессе, которое я абавязкова і намалюю. Гэта тады, калі яшчэ у нас там былі балоты, так, калі все было, як і мае быць на Палессе, калі яшчэ не былі асушаныя. То бок гэта дзяцінства маіх бацькоў, расповеды, бабуляў, іх усіх, так, то бок як для мяне это вось просто вось урочышча нашага Палесся, так, калі балоты і тырчаць вось гэтыя купінкі, астраўкі вёсачак, на которых стаяць палешукі, так, адпаведна, яны все нават на розных мовах размаўляюць. Это агульныя мовы, агульная палешуцкая, маюць на ўвазе, што яны адрозніваюцца вельмі моцна. Вось, адпаведна, гэтыя астраўкі розных колераў, таму што тут, значыцца, у іх там дубы растуць, тут у іх нейкі алешнік, а тут у іх бульба расце, тут все зялёнае, тут жоўценькае, таму што у іх там то. А тут, напрыклад, адна купінка такого ярка-ярка-блакітнага колеру. Яна падобная на мора, которага, можна сказаць, няма на Палессе, але палешукі ведаюць, таму што, напрыклад, мама моя, которая ніколі не была на моры, яна ведае сапраўднае мора, таму што сапраўднае мора гэта калі квітнее лён. Ён квітнее ярка-блакітным колерам. І вось калі ты стаіш па цэнтры гэтага поля, паколькі Палессе оно вельмі роўнае, то ты стаіш па цэнтры, это як быццам бы проста вот возера, мора, так, і калі вецер дзьме, там рэальныя хвалі проста ідуць, і ты вот стаіш на тым моры. І таму я калі па відэа паказваю маме, што мама, глядзі, мы на моры. Яна глядзіць і кажа: ну не такое сіняе, як нашае.
Таму што сапраўдная мора на блакітна-палешуцкая. Вось такую паштоўку я б намалявала. Я думаю, што тады б все палешукі рванулі б, дзе все турысты, госці з іншых гарадоў краіны рванулі б на Палессе і пайшлі б шукаць тыя самыя туманы, пра которые я расказваю ўжо як сапраўдную рэч. Вы працуеце зараз над праектам дапаможнікам для бацькоў на аснове штучнага інтэлекту. Я хацела распытаць вас, што гэта за праект, на якім этапе ён знаходзіцца зараз. Раскажыце, калі ласка, пра яго. Так, год таму я загарэлася гэтай ідэяй, таму што вось як я казала, вельмі шмат я сама прайшла вось такі вельмі так, як это сказаць, незразумеласці ў бацькоўстве і выйшла на нейкі такі больш сталае разуменне. І ў нейкі момант я чула вельмі шмат ад бацькоў і ў асабістым атачэнні, і ў соцсетках, канешне, ты гэта бачыш. Ну, складана. Незразумела, куды ісці, якія ёсць канкрэтныя парады, якія ёсць шляхі выхаду з розных сітуацый. І такая вось ідэя нарадзілася, такі вось дапаможнік кішэнны для бацькоў. Што гэта такое? Гэта папросту планавалася як такі чат, у якім ёсць магчымасць там задаваць пытанні канкрэтныя і атрымліваць канкрэтныя парады з пасылкамі на канкрэтных экспертаў, нейкія артыкулы і гэтак далей. То бок паказчык таго, што гэты ўвесь кантэнт ён перапрацаваны і ён базуецца на не шырокай такой інфармацыі з інтэрнэту, а на нейкай такой вузкай базе з канкрэтнай такой обласці ведаў. Што я з гэтым рабіла? Я проста аналізавала шмат рэсурсаў, перапрацоўвала гэта ў сваім нейкім выглядзе, то бок гэта не проста загружоны кантэнт з інтэрнэту, таму што ёсць жа ж разуменне пра плагіат, пра правы аўтарскія. Это перапрацаваны такі матэрыял, які проста скарбліваецца AI, і ён выдае адказы ў вельмі такой падтрымліваючай, канкрэтнай і кароткай форме. Чаму гэта важна? Таму што вельмі шмат кантэнту, і нам не трэба яшчэ больш кантэнту. Нам трэба зразумець, што як я магу як гэта прымяніць у сваёй асабістай сітуацыі. Дзякуючы сучасным тэхналогіям, такі экспірыенс, як это можна даць, і такі вось досвед карыстання можна прапанаваць. На жаль, праект у мяне ідзе вельмі марудна. У мяне была першая версія, планаваўся дадатак мабільны. У мяне была каманда, мы працавалі, але, на жаль, у мяне здарыўся эпізод такой дэпрэсіі. Я пра гэта кажу адкрыта з апошняга часу, таму што вельмі важна неяк так асэнсоўваць, што гэта такое здараецца, і сабе напамін такі, што я не жалезная, і можна калісьці дазволіць сабе не быць кімсьці і не дасягаць чагосьці, а проста быць. Таму не атрымалася давесці менавіта з той версіі дадатка. І зараз, вось калі я стала ўжо, скажем так, на ногі наноў, і зараз яшчэ больш развіліся тэхналогіі, у мяне з'явілася іншая версія гэтага мінімальнага, скажем так, прадукту, які я гатова даць пратэставаць выбраным і жадаючым бацькам, каб проста правалідаваць сваю гіпотэзу. Калі гэта, скажем так, скончыцца на гэтай версіі мінімальнага прадукта, гэта будзе окей для мяне. Ці калі это эвалюцыянуе нешта іншае, таксама окей. Я зараз, на шчасце, зараз я ўжо даю сабе прастору і неяк так падтрымліваю сябе ў гэтым плане. Таму што год таму у мяне было такое: альбо мы робім, альбо мы там. Карацей, я ставіла сабе нейкія такія умовы, не вельмі спрыяючы таму, каб варыць, рабіць. Вось эксперыментаваць. Вось цікава, як я распавядаю пра свае адносіны да майго дзіцяці, і як я да свайго ўнутранага дзіцяці яшчэ вучуся ставіць так жа ж, як да сына.
І вось гэта таксама вельмі такі момант, які таксама звязваю з тым, што я раней казала, што праз бацькоўства я вучуся таксама з сабой усталёўваць бяспечныя адносіны. Вось. Таму спадзяюся, што ўсё ж такі мне атрымаецца зрабіць эту версію так, як я хачу. У тым сэнсе, што хацелася бы зрабіць гэта максімальна якасна і максімальна карысна на тым этапе з тымі рэсурсамі, якія ёсць. Вось, таму што тэма вельмі чулівая і не хочацца выпускаць штосьці не зусім этычнае, так скажам, з пункту гледжання камунікацыі, кантэнту, які туды ўкладаецца і вось. Таму працуем, паглядзім. А вось калі нехта, напрыклад, нас паслухае і скажа, я б хацела б пратэставаць, да? Як гэта адбываецца? Трэба вам напісаць неяк, вы прымаеце ўсіх жадаючых, ці што трэба зрабіць? У меня раней быў сайт, дзе ў мяне была форма, якая дазваляла мне атрымліваць згоду на тое, каб я атрымлівала кантактныя дадзеныя людзей і потым іх кантактавала. Вось зараз у мяне это так проект был на паузе, я пакуль што паставіла сайт на паузу, і форма там таксама ляжыць, і ніхто яе не бачыць, але гэтую форму я планавала паставіць у закрэпу біапраекту, і так, мне падаецца, будзе прасцей і празрысцей на гэтым этапе. Вось. А так я планавала, канешне, сама кантактировать людзей, прапаноўваць, людзей з такога блізкага і не вельмі блізкага атачэння, як сказаць, блізкага прафесійнага, і такім чынам набіраць нейкую колькасць тэсціроўшчыкаў, якая мне там дапаможа праверыць гэтую гіпотэзу. І вось, неяк так. То будзем рэкламаваць ці не будзем гэтую спасылку і ці кантакт? Я думаю, што можна кантакт Інстаграм праекту, толькі, канешне, ён не такі зараз напоўнены, развіты, і вось, а яшчэ я планую развіваць тэлеграм-канал у хуткім часе, там ужо ёсць цэлы адзін пост. Вось, на беларускай... Да, чамусьці вырашылась на беларускай мове. І вось тут таксама вельмі такое складанае пытанне пра пазіцыяніраванне, таму што хацелася зрабіць прадукт такі на больш шырокую аўдыторыю, з іншага боку хочацца быць бліжэй да сваіх, так скажам. Ну, вось, ведаеце, жыццё такое. Хоць і будучы неяк там і камунікацыйнай спецыялісткай, і працуючы ў стартапах, і разумеючы, як камуніцыраваць іншае, дапамагаць іншым прадуктам распавядаць пра сябе, пра сваё вельмі складана. Таму што падаецца, што не зусім пакуль зразумела, як будзе лепш для мяне і для праекту. Але тут сэнс толькі ў тым, што я так падышла да пытання стварэння гэтага праекту, што я сама кайфанула ў працэсе. Пакуль я збірала гэтую базу ведаў, я паглыбілася ў ўсё тое, што я, мабыць, дзесьці яшчэ для сябе не адкрыла, ці нейкія рэсурсы вельмі карысныя, як гэта ўсё было сфармулявана. У мяне яшчэ была калежанка, педагагіня, яна жыве ва Францыі, яна сама італійка, яна зараз таксама вывучаецца на коуча бацькоў, і яна хацела паўдзельнічаць у гэтым праекце, і мы з ёй вось рабілі і верыфікавалі гэтыя, скажем так, гэты весь контент. Это было вельмі цікавы працэс. Вось складаная частка пачалася, як гэта ўсё скамунікаваць правільна. Таму вось неяк так шчыра, неяк так разбрасана, але... А можа быць, нехта паслухае і захоча далучыцца і дапамагчы неяк. Это было б, конечно, вельмі круто, таму што з людзьмі, якія з табой могуць раздзяліць твае думкі і каштоўнасці, для мяне гэта праца мары, так скажам. Канешне, усіх жадаючых вельмі чакаю, вельмі шчыра адкрытая да прапановаў і да супрацы, хоць і, магчыма, зараз это не гучыць неяк так цвёрда і ўпэўнена, але што ў гэтым жыцці гучыць так? Творчы эксперымент, які расце, і у якога ёсць патэнцыял расці яшчэ больш.
І хай ўсё атрымаецца так, як вы хочаце, і нават так, як вы яшчэ не можаце падумаць. Хай вось Дзякуй. будзем сачыць і падтрымліваць адную ў гэтых Дзякуй, это 100%. мацярынскіх праектах. Так. Хацела на завяршэнне запытацца у вас, чым нядаўна вас неяк парадаваў ці пасмяшыў Тодар? Ой, ведаеце, калі зараз неяк я хачу з ім паціскацца, скажем так, пажалецца, ці проста неяк яго паказычыць, ведаеце, там ужо мне мой чалавек кажа: «Мама, это маё цела, калі ласка, не трэба так рабіць». І я думаю, вось, чаму вучылі, таму і навучылі, як кажуць. І вось зараз ён трошкі прыхварэў, і я прапаную яму зрабіць, ужыць гэтыя кропелькі для носа. Мама, як это, ён па-польску, вось цікава, вось вы спытвалі, якія словы, як это ўсё міксуецца, вось. Я сам дацыдую сваім целам, дацыдую, это я нават не ведаю, як это перавесці, я распараджаюся сваім целам, маё цела гэта мая адказнасць, і як карацей падбяру, нейкае слова самой трэба вызначыцца, але вось Прастора, як так, але вось але распараджацца, здаецца, ёсць такое слово. так, і штосьці вось проста можа ёсць адпаведнік нейкі больш, нейкі лепшы адпаведнік вось этаму. Карацей, я сам дацыдую сваім целам, і я пакуль не гатовая прыскаць у нос. І я думаю, вось, мабыць, вось зараз такі перыяд, калі ён мяне здзіўляе сваёй вось этой асэнсаванасцю пра свае межы, пра сябе, і проста такія дзіцячыя нейкія выразы, думкі, вельмі крута, вельмі каштоўна. І, канешне, я фанат свайго сына. І усім жадаю быць фанатам сваіх дзяцей. У добрым такім сэнсе, скажем так, у межах нашай сям'і. Дзякуй вам вялікі за такую цікавую і душэўную размову. Дзякуй вам за запрашэнне. Я вельмі спадзяюся, што праект «Матчына мова» будзе расці. Это такая вельмі важная, чулівая, кранальная тэма, як бацькоўства, мова, перадача мовы праз бацькоўства, нейкія сацыяльна важныя тэмы, якіх вы кранаецеся. Я проста ў захапленні, і дзякуй вялікі, што адказалі на маю прапанову паразмаўляць, і дзякуй вам за гэты досвед. Матчына мова. Матчына.